чым длиннее, тым бачыце, як струна натянута. І так усю раніцу кудысьці яго нясе, невядома куды. Яшчэ такі памяты, бо вчора так добра папрацавалі з сабрам, запіхвае рознае дрэва мне ў спрынтер. Мне яшчэ цяпер сёння выгружаць і нешта з ім рабіць. Паспею ці не, бо сёння навальніцу зноў нам абяцаюць. І пакуль не бачна, трэба будзе папрацаваць. Гляньце, які заніжаны. І каб вы ведалі, у ненагружаным стане ён недзе мне по пояс. То бок, где ён недзе вось тут, а по факту вось. Так, что грыміць так добра. Грыміць. У зямлю крыху улез. Зараз поглядим, что у нас тут такая хата, старая хата. Не, ну тут древо такое добротное. Ой, крама на колах. Як зручно. Классу хочу. Я ну так гремить, а тебе грому боится. Ось. Парить. Так вот, хочется кваску. Так, Собакин. Так, а я все думаю, а куды, а что, а як гэта рабіць? Мы-то ўдваіх гэта грузілі. Бачите, якое дрэва. Яно сухое і вельмі цяжкае. Мы пакуль цягалі, все гадалі, што гэта за дрэва. Гэта ніякае там, мабыць, сосна ці што, нешта цяжкае. Ну і добрае, высушанае. Дровы будуць добрыя, але я вырашыў, што адзін гэта просто не пацягну. Задаўблюся. Таму прыцягнуў пілу, буду напільваць адразу, як бы такі по памеру прыблізна, і скидваць уніз. Мне трэба яшчэ неяк на ім сёння паездзіць, бо завтра на працу, а ў цібета ежы на сёння на вечар і на раніцу. То бок, ну, а вечарам што ён будзе есці. Таму трэба неяк разгрузіцца. Ну все, блин, попілаваў. Залез, стал пиловать и зловил цвика. Блин. Каратей придется выкидывать своими ручками. Длинные и всякие. Валом. Лацух заточить и пиловать уже с кучей. Хоп, и замел с большего. Ось, як толькі ўсё на вуліцы і лупануў моцны дождь. Тебе з будкі глядзіце. Нават яму не падабаецца. Ось і пацякло. Чуў, што ўжо лісічкі прадаюць бабулькі ў горадзе в стакашыках. Але у нас падаецца яшчэ ранавата, няма нічога. Не, я памыляўся. Прыгажу, толькі выстрелілі. Просто вось толькі. Мы же вышли просто поглядеть. Я с працы приехал, мы с жонкой поехали, мы вглубь не пошли. Там у вёска уже, вот там просвет, там вёска. И ну яны реально вельмі маладзенькие, толькі выстрелили. Вы побачите, их цяжка знайсці, бо под листьями не бачно, там где больш-менш добра выскочили. А нам тут абяцаюць дожди. Нешта назбіраў жонкі, нешта такое ж. На супчик. Вось, абяцаюць дожди. И то бок праз пару дзён можна збірацца
у такі сур'ёзны поход на наше лясічнае месца. Это далей нам трэба ісці, там сёння не захацелі взять буцеры, сабрацца, далёка ісці. І што галоўнае, што калі камар'ё вокруг мяне жужжыць уже ашалелая, калі лес ведаюць, нават гарадскія, і ходзяць сюды за грыбамі, тут галоўнае прыйсці першым. Таму добра, што мы сёння прыперліся і нешта назбіраем. Ось. Нават і бачна, как яны жужжаць і летаюць. Это что? Да не может быть. Где ракурс? Его яшчэ. Я там гляжу в интернетах, пошли все показывать, что у кого. Ну, зараз покажу. Зараз покажу. Что покажу? Покажу все. Дальше маленечко. Это я ничего не бачу. Не бачу ничего. Что такое? Я зараз ішов і я зараз вам покажу. Там так я вам показывал то, что высаджено и доглядається, а гэта дичка. Ну як бы дичка, не дичка, я сама по себе у нас тут наросла вусами, сама по себе, але ж все червоне, гляньте. Жонку позову. Поглядіть, нічого собі. І гляньте. Який пригажун, тут ще маленечки у нас. Ой-ой-ой-ой. Ну понеслось. Тирин. А вам подобаються часночные стрелки? Мне вельмі подобаються, гэта вось такие кавалочки. Просто на пательне. Мой любимый сезонный деликатес. Раз в год с таким смаком. Просто обожать. Как у нас справа? Что тут роете? Подкоп. Гляньте на их. Осмелели? Купается. Купаются девки. Ну что вы. А чують яны сабе куды лепш. Уже не так боятся. А увечары некалькі штук сами по лесвице поднимаются, а остальные уже для дверей тут стоять такие и чекают, коли, и не збегают никуды, чекают, коли я их хвать, альбо жонка, и туды у хату. И никуда не збегают такие, готовые еще до телепортации. Сами не, коли звыкнуться, я не ведаю. Блин. У нас тут яшчэ распердолила кусты. Як бы были подвязаны, але уже слабовато. Месцамі его як зрабіў. Гэта у нас была такая палатка, намет, не намет, такая беседка. Я ее ветром расхренячила. Засталіся вот такие железякины. Можно ими користатися. Вы бачите, як я придумав ось этой железякины дроту. Две дірочки, каб яна не вельмі падала, спадзяюся. Ось тут яно добра атрымалась, яно як бы трымаецца і не падае. Так, каб роўна росло. Так, некаторыя з гэтых штук вельмі зручныя. Бачите, яны з такімі пяцелькамі металічнымі, таму і
просто пропускай, а не як там насверлівай. Але, ну, бачите, гэта таксама хочу вот так прыняць, таму трэба ніжэй, і я зноў хвастаю у гэтай штукенцыі. Просто бомба. Так, ну, я з таго боку пачаў, каб не прамахнуцца. Ну і там такі ж і працягну. Бачите, я там таксама зрабіў знізу. Ще хочу крыху касануць і звяртаюся да аднаго блогера, усім знакамітага. Я паказаў топ беларускага блогінгу з яго праблемай з шморгалкай, як я яе заву. Ну, шморгалку, я ее здымаю, вот эта вот штука. Их ты будешь мяняць просто кожные 5 разоў, як у мяне было, пакуль ты не заменишь тую штуку, про якую ты казаў, что там пластик сцісаўся. Як яна такая выглядае, як то бок, калі гэтую здымаешь, там такая такие, блин, ну такая фигня с пластиковыми такими вусами, якія такие би-би-би. Так вось, я у прошлом году с гэтым сутыкнулся, и хлопцы мне сказали, просто меняй все, а яно не заточено под гэта. То есть вот гэтыя шморгалки под гэтыя рухавікі не заточены, китайцы просто так рупяць, і яны вылетаюць і будуць вылетаць, і будуць вылетаць. Карацей, меняй гэтую штуковину и проси, як я спытаў, а вы что ставите? И он кажа, ремонтную свою. Яна даражэе, калі здаеш на ремонт, а не ставіць менавіта тую. Вось, проси ремонтную. Вось я комар, блин. Ремонтную поставил, и все, и уже скольки уже хутка і год будзе. Ну, мы як бы паўгады не працавалі, канешне, камары, але став ремонтную, і все будзе добра. Крыху напужаў девок. Карацей, ну, я вырашыў пакасіць, каб паказаць, як я прыгожа ўсё зрабіў. Бо і пакасіць не атрымлівалася, бо, ну, калі яны ляжаць амаль на зямлі, ну, куды ты там трымерам пакосіш нафіг кусты. Зараз яны не ляжаць. Я супрацоўніка здымаю. Зараз покажу. Бок я іх все вот упорядкаваў і змог паказіць, як трэба. Ну, трава, там яшчэ картон, і ось картон не дапамагае, каб вы ведалі. Все, прорастае ўсё роўна. Жонка так сама тут змагаецца сваімі кветкамі тут. З усёй гэтай прыгажосцю. Кажу, у меня есть кора. Ну, фракция, конечно, не мелкая, але якая ёсць. Зараз рассыплю, і будзе лепш, чым нічога. Мабыць, не настолькі будзе нарастаць, бо трава Полянтина, корица. Отоспалася увесь день, спала у Лею у покоі, балдела там. Зараз поела. Балдеє. На наш сиді. Сидиш? Трапежница. Блин, я казав, яна смачная, паштетная, і їй подобається. Ось я поклав. Я ж казав. Гляньте. Вот где характер, а? Все, я пошла. И хвостом виль-виль-виль. Покормил. Чалёп, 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 чалёп. Видите что? Я только зараз зауважив, что зараз 9 годин вечеру. Яшчэ цибульки зеленые нарвать треба на вечеру. Ну и дзяўчынкі ж наши, поглядьте на них. Хотя для дому, и калі я там недзе здымаў, я не памятаю, мабыць, у TikTok,
як їх там ловив і запіхував туди. Зараз ось так. Яни стоять для дверей і такі, куди? Стопе. І чекають, коли я їх ідем. Коли я їх подиму наверх, побачите, ось Яна така стоїть і вже нікуди не біжить. Ну все, я їх... Не, ще одна. Просто лянотные ці що. Але, ну, мне подобається, що яны хоча б уже не треба їх ловить. Во, мабуть, як эту. Іди сюди. Сюди. Не, дівчинка. То бок я одной рукой могу гэта робить. Все, пошла. Одно что руки теперь во. Але я гэта зрабіў одной рукой. Яны ўсе ў хаце. Все добра. Ну, полова. Ужо добра, что полова ужо сама зайшла. Иди. А другую полову приходится запихивать, але яны не збягаюць, а чакаюць, калі я прыйду іх і запхаю туды на глюшки. Что? Ну, у вас лапок няма? Девки. Гэт. Запхал, там, почухал их, ну, как привыкали, что я тут об их, и гляньте, подарунок. Несутся где хотят. Коли яны уже привыкнуть. Ну, другое на сегодня. То бок 2. Это мало, але, ну, для початку вельми не благо. Ням-ням. І ось так атрымалася. Жонка тут выпалала ўсё. Гэта так было цяжка. Таму я кажу, давай будем паступова закидывать корой, якой шмат. Ну і што увогуле за гэтыя дні прыгожа, во. Так, кустики подвязал, подкосил. Все выглядае уже аккуратненько. Тут так само подкосил. Так само что. Ну зараз я беруся за гэты бок. Блин, тут так у нас спаржа. Я, мабуть, уже і не бачу. А не, бачно. Бачите? Зараз я їй займуся, все покажу. Ну, але спочатку треба обкосить, думаю. Будем так робити. Так і не навчилися. Вы несутся, де попало. Эх, вы купайтесь. Ніхто хоч не вибіжав. Другое за сьогодні. Як хутко яни засрали, тут уже треба поміняти. Я якось знаю, що третє. Воду так само засрали. Чому я трубу там зробив, коли стоїть, ну, під ногами. Все, буде таке говно. Нарешті показую. Гэта так ось виглядає спаржа. Ну, гэта вже менавіта сам куст. Такі ёлочне нешта. Ось. Ці бачно, ці ні, я не бачу у мене на екрані. Ось так яна виглядає уже древцем, кустчиком. А з'їдобне вже буде у наступному годі недзе під гэтымі кустчиками шукати.
Ось так яна расце, рассаджваецца і крэпне. Чым даўжэй яна расце, тым крэпч і тым больш дае ураджаю. Але гэта, канешне, такая справа на доўгі час. Нешта хацеў пакасіць там, дзе парнікі, грады, якія таксама трэба будзе выпалваць. І неяк я разышоўся. Але ну тут так просто добра так наросло, да крапіва, ну як тут дзеці-то гуляць будуць. Ну, пафіячу, пачысціў. О, яшчэ трэба выпалаць, мабыць, уже не сёння. Так, пакасіў, хоць можна падабрацца. Фух. Ну што, пачнем? Ось так. Фух, на вочах слёзы выступілі. Воняе як кабзец. Ну, хай праветрываецца. Гэта мы на кампост. Гэта нашай кампостнай кучы. Гэта добрым угнаеннем будзе толькі праз год. Зараз яно такое... Яно кінь куды, яно выпаліць там усё, што расце. Ну вось гэта я тут толькі учора пакасіў. Слухай, мошкі, мухі дурныя нейкія, вока лезуць, ды ў нос праходу не даюць. Ось, уже сухое. Все, застяліў. Уже і не пахне. І увогуле мякчэй будзе і прыемней. Угу. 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 А ну ўсё ж напрыканцы, мабыць, покажу, як тут у нас справы. Будем фіксаваць, як все расце. Ужонкі тут, бачите, памідоркі якія. І ужо некаторыя заквітнелі. Мабыць, і хутка у нас памідоркі будуць. Вось далей. Далей у нас тут така што. Я тут недзе, мабыць, огуркі і перцы. Я такі агароднік. Цибулька. Просто жах нейкі. Нешта ёсць. Ай! З мурав'ямі таксама некая беда. Таксама тут... Гэта перцы. Ну, гэта перцы. О, гэта я разумею. Гэта перцы. Перцы, бульба. Перцы. Тут така у мяне зноў бульба. Тое, што засталося. Там зноў помідоркі. Бачце. Угу. Ось троху помідорок. Зноў бульба. І нешта тут я не ведаю. Будем назіраць. Зноў нешта квітнее. Ух ты! Чого собі? Нямка. А солодкая. Прям цукор. Так, это некие разные сорты. А это? Офигенно. Добрый вечер. Что вы? А сами ніяк. Ну, яшчэ і ўсе сабраліся.
машкара скончылася. Пачаліся звар'яцелыя камары. Как я зову яе, мушка за... Але нельга такое казаць. Якая ж ушка. Яна просто не кусаецца, яна лезе просто у вочы, у нос, у вуха просто і жужыць, і калі іх шмат, і вось сёння я амаль не адурыў просто. І овадні. З'явіліся овадні, это падла кусачая, балюча кусачая, а самае галоўнае з оваднямі, што мне бесіць. Не адаб'ешся. То бок, пакуль ты яго не прыб'еш, ось ён все, зачапіўся за табе, все, пакуль яго не подловіш, не заб'еш, будзе кружыцца і намагацца тебе недзе падкусіць. Ай, ой, гэта мушка, походу, Ось, карацей, піліць не атрымаецца, няма чым. Таму на сёння хопіць. Усім дзякуй вялікі, што даглядзелі. Асабісты дзякуй спонсорам, як з Patreon, так і з ютубчыку. Як стаць спонсорам, будзе ў апісанні. Таксама і нейкія іншыя, мабыць, шляхі дапамагчы каналу. Гэта будзе вельмі недрэнна. Таксама там. І яшчэ раз дзякуй. Только ад машкары уже крыху гэта пачнуў. І зараз новая напасць. Ось, всем.